уразіць гасцей, здзівіць, захапіць, пры гэтым стварыць абсалютна новы архітэктурны стыль, годны перамогі савецкага народа. Сталін лічыў, што пасляваенны Мінск – гэта заходняя брама Савецкага Саюза і патрабаваў ад праекціроўшчыкаў нетрывіяльных вынаходак. А што ж яны прапанавалі? Чаму эксперты ЮНЕСКО вельмі здзівіліся, гледзячы на выніковы вобраз горада? І што гэта за сталінскі ампір? Можно сказать, что это довольно обусловленное название, потому что Сталин принимал активное участие в обсуждении проектов. Многие его решения определили направление развития архитектуры в Советском Союзе в 30-е годы. Ну и, соответственно, в последующее время. На языках иностранных пишут имперская архитектура. Но ампир, мы знаем, происхождение корни французский. Ампир появился в эпоху Наполеона. Первая треть XIX века в виде триумфальных арок, колонн, очень жизнерадостной архитектуры, светлый ордер, охристая покраска стен, солнечная. У Нацыянальным мастацкім музеі захоўваецца карціна народнага мастака Беларусі Мая Данцыга «Песня пра Мінск». Тут і дом урада, і галоўпаштамп, удалечыні оперны тэатр, манумент перамогі. Мастак увекавечыў гісторыю пасляваеннага горада, які адраджаўся з попелу, бо апынуўся цалкам зруйнаваны. Захавалася толькі 15% усіх збудаванняў. 3 гарады, найбольш за другіх зазнаўшыя страты ў ваеннае ліхалецце, атрымалі асобнае фінансаванне на аднаўленне – Сталінград, Кіеў і наш Мінск. Дыскусій, спрэчак наконт таго, як павінен выглядаць галоўны праспект, было шмат. Произошел такой решительный поворот во всех видах искусства, и был самый настоящий диктат с требованием возвращаться к классическим темам в архитектуре, к ордерной архитектуре. Это была очень сложная коллизия. Весь мир архитектурный шел в направлении развития модернистской архитектуры. Першы эскіз Мінска захоўваецца ў архіве навукова-тэхнічнай дакументацыі. Идея была создать такой парадный проспект, главную улицу, которую хотели сделать витриной и не только города Минска, не только Республики Беларусь, но в каком-то смысле всей страны, потому что Минск — это были такие ворота, первый крупный город по пути следования поезда из Европы. Што прынялі, а што адхілілі? І якім маглі б сёння мы бачыць горад, калі б удалося ўвасобіць усе прапановы архітэктараў? Шпацыр па гораду лепш за ўсё пачынаць з вакзала. Першае, што бачаць госці – вежы-блізняты, вядомыя як мінскія вароты. Такімі іх прапанавалі зрабіць архітэктары Барыс Рубаненка і Леў Голубоўскі. Такой архитектурный подход довоенного градостроительства, то есть когда пробовали вот такие узловые точки города обозначать такими высотными доминантами. Минск. Волей партии и советского народа белорусская столица перетворяется в один из буйнейших и прыгажейших городов краины. На адным з будынкаў усталяваны трафейны нямецкі гадзіннік, самы вялікі ў Беларусі. Дыяметр циферблату 3,5 метры. На іншым літы герб БССР. Если на них посмотреть более внимательно в плане архитектурных деталей, то можно видеть элементы вообще архитектуры крепостной замковой. Да? То есть там вот на центральных башнях, в верхней части есть такие мушикули, то есть такие элементы как раз крепостной архитектуры. Майстры выкарыстоўвалі нехарактэрныя для савецкай архітэктуры формы – байніцы, пінаклі, гірлянды, шары і зоркі. У скульптурах лёгка пазнаць партызанку, калгасніцу, інжынера і ваяра. Дарэчы, у 70-е гады іх разам з іншымі дэкаратыўнымі элементамі дэмантавалі па прычыне небяспекі абвальвання, але ў 2004 годзе аднавілі, выкарыстаўшы больш лёгкі і трывалы матэрыял. Галоўны праспект Мінска будавалі па адзінай задумцы. Нават дом урада, які з'явіўся тут яшчэ да вайны, стаў часткай адзінага архітэктурнага ансамбля. Яго аўтар Іосіф Лангбард. Раней ён перамог ва ўсесаюзным конкурсе, прапанаваўшы ўзвесці будынак у стылі конструктывізму. Современное на тот момент видение административного здания пирамидальным силуэтом, который символизировал такую иерархическую систему советского общества того времени.
Это здание, которое в то же время было лишено такого явного декора. Это было не актуально в то время, но оно наследовало черты архитектуры предыдущих лет. Стыль адрознівае лаканічнасць формаў без лішкаў і мудрагелістага дэкору. Пабудова мае геаметрычную форму, бакавыя крылы ўтвараюць парадны двор. Будаўніцтва доўжылася 4 гады, з 1930 па 1934. Тэхнікі ў Мінску тады яшчэ не было. Усё рабілі рукамі. У аздабленні выкарыстоўвалі натуральны камень, які здабывалі ў мясцовых кар'ерах. Дом правительства критиковали как во времена эпохи сталинского ампира, то есть сталинской неоклассики, то есть его критиковали за то, что там нет, например, каких-то вычурных архитектурных деталей. Его критиковали модернисты за то, что он, как бы, наоборот, следует такой традиционной архитектуре. Но мое мнение, это, в общем-то, такой поворотный пункт в развитии истории белорусской архитектуры, и советской в том числе. То есть и мы должны гордиться этим уникальным зданием. Перад адступленнем немцы хацелі ўзарваць дом урада, але сапёры знешкодзілі больш за 100 бомбаў, якія былі закладзены. Цудам захаваўся і суседні будынак эпохі канструктывізму – фабрыка кухня, дзе адначасова маглі есці некалькі тысяч чалавек. Дом «Карабель» або лакаматыў, як яго празвалі, з'явіўся тут у 1935 годзе на заканчэнні эпохі канструктывізму. Дарэчы, імя архітэктара невядома, а прозвішча Губерт ці Грубер. На правым баку праспекта галоўпаштамп. Яго праектаванне пачалося ў 1947, а адкрыццё адбылося толькі ў сакавіку 1955. Будынак уражвае. Галоўны фасад з калонамі і цэнтральнай аркай выглядае велічна. Падобныя сустракаюцца ў старажытнай Грэцыі і Рыме. Чым не палац Аполі ля знакамітага фантана Трэві, ці не палац Ведыкін 17 стагоддзя. Праект выканалі архітэктары Уладзімір Кароль і Абрам Духан. Другую частку будынка ад вачэй звычайных людзей схавалі. Гэта купальная ратонда дыяметрам 30 метраў з тыльнай стараны. У ёй размешчана аперацыйная зала. Калі зайсці ў паштамп, адразу прыцягвае позірк люстра з бронзы і горнага крышталю. Звяртаюць на сябе ўвагу і вітражы, на якіх помнікі беларускага дойлідства. Тут Гродзенская Барысаглебская царква і Полскі Сафійскі сабор, Камянецкая вежа і Нясвіжская ратуша. Гэтае ўпрыгожванне зрабілі акурат да Алімпіяды 1980 года. Нацыянальны банк – унікальны будынак з калонамі, вялікімі і малымі паўкруглымі вокнамі і перакрыццямі, якія абапіраюцца на калонну. Кожны пілястр выступ злучае арка. Кажуць, што архітэктар паруснікаў таксама натхняўся італьянскім стылем эпохі Рэнесансу. Работавший у Желтовского, это палладианец по своему духу, блистательно владевшими всеми приемами ордерной архитектуры и принципами создания поверхности фасада. Нягледзячы на жорсткія каноны сацыялізму, архітэктары працягвалі эксперыментаваць, прапаноўваючы смелыя рашэнні. Признают многие современные архитекторы и исследователи, что, в общем-то, такой довольно удачный получился формат. Было принято решение, что здание будет иметь 5 этажей – это здания жилые, и 4 этажа – это административные здания, и за счет высоты этажа они будут как бы создавать такой единый коридор. Профессиональное качество линий карнизов, межэтажных тяг – это все словарь архитектурного языка, который был очень успешно использован. Да, ритма окон, проемов, дверных порталов – это и создавало ту самую гармонию. Ніжнія паверхі жылых будынкаў абліцаваныя гранітам, а верхнія ўпрыгожаны ляпнінай і скульптурамі. Карнізы размешчаны на адным узроўні. Гэта стварае адчуванне бясконцай перспектывы. А аздабленне светлай тынкоўкай розных адценняў надае пабудовам залацісты колер на досвітку і ружаваты ў вечаровы час. Нет чувства монотонности, потому что все фасады отличаются друг от друга с очень тонкой стилистической и детальной проработкой, с очень умело расставленными акцентами. Качество архитектуры вы ощущаете в большой гармонии. И связано это с тем, что над этими сооружениями работали очень крупные мастера прекрасной архитектурной школы. Уражвае, як у пасляваенных умовах нястача будаўнічых матэрыялаў і чалавечых рэсурсаў у кароткі час атрымалася стварыць арыгінальны, які не паўтарае ні адзін з вядомых архітэктурны ансамбль.
Все эти реконструкции послевоенные, конечно, они содержат огромные человеческие ценности послевоенного возрождения. Вот эта ценность никуда не уходит, и она получает свое олицетворение в этих зданиях. ГУМ – абрэвіатура з рускай мовы, але менавіта яна ўсталявалася ў дачыненні да гэтай буйнейшай на тыя часы крамы. Праект скончылі ў 1947, а будаўніцтва ў 1951. Даволі хутка. Дарэчы, у аснове жалезабетонны каркас. Галоўны ўваход – 3 арачныя праёмы, вялікія дубовыя дзверы. Тады іх адчыняў швейцар. Не даць не ўзяць палац. Буйнейший магазин республики – Минский универмаг. Неўзабаве Новый год. Каб у кожным доме была богатая, веселая ёлка, универмаг запрашае пакупнікоў у гэты аддзел. На 4-м узроўні круглыя вокны з керамічнымі барэльефамі. Яны і сёння нагадваюць такія ж у крыле Франсуа I у Лоўры. Шматлікія эксперты мяркуюць, што архітэктары Роман Егард і Лео Мелегі натхняліся рысамі французскага адраджэння. Кастрычніцкая плошча пачала фарміравацца адразу пасля вызвалення Мінска, але ні адзін з праектаў не задавальняў. Затое да густу прыйшоўся палац культуры прафсаюзаў. Нібы старажытнагрэцкі храм з манументальнымі калонамі, паўстае ён перад намі ў сваёй велічы. Скульптурная кампазіцыя, якая прыгожвае фасад дзяўчыны са скрыпкай, рабочы, селянін, спартсмен, школьнік з глобусам і вучоны інжынер. Інакш кажучы, гармонія мастацтва, навукі і працы. Тут уже следование классики, наверное, дошло до такого как бы абсолютного значения, потому что это такая копия греческого храма, перенесенная в белорусские реалии. И такой интересный пример именно такой архитектуры авторской, архитектуры творческой. То есть можно перерисовывать, пересматривать конкретные элементы и не обязательно ехать в Древнюю Грецию для того, чтобы познакомиться с классической архитектурой. Аўтары – беларускія скульптары Алексей Глебаў, Віктор Попоў і Сергей Селиханаў. Дарэчы, адзін з вобразаў нагадвае вядомую оперную спявачку Ларысу Александроўскую. Дом афіцэраў з'явіўся яшчэ да вайны. Тады галоўны ўваход з шыкоўнай параднай лесвіцай знаходзіўся на процілеглым баку. Але ўсё змяняецца, прыйшлося і яму павярнуцца. Были перестроены корпуса архиерейского подворья. И архитектор довольно умело объединил в одно здание разрозненные корпуса и создал такой уникальный стиль. Творческое использование классического наследия, там интересные пропорции элементы отдельных, использовано характерно для 30-х годов штукатурка слюдяная. Очень интересен внутренний двор, который должен был по задумке автора быть обращен на пойму реки Свислочь. Ну и это здание, оно интересно еще тем, что оно практически без ремонтов простояло до современного времени. Дарэчы, за гэты аб'ект наркам СССР Семён Тимошенко падарыў архітэктару патэфон, а на сусветнай выставе ў Парыжы ў 1937 годзе Лангборд атрымаў за свае беларускія праекты гран-пры. Першае міжнароднае прызнанне беларускай архітэктуры. Будаўніцтва цырка пачалося ў 1954 годзе. Размяшчэнне робіць яго асаблівым, таму што цырк звычайна знаходзіцца на ўскрайку. Кажуць, што намякнула кіраўніцтву сталіцы пакінуць цырк у цэнтры недалёка ад яе дома тая ж оперная дзіва Ларыса Александроўская. І зноў жа, ёсць легенда, што дзякуючы ёй з'явіўся на высокім месцы і будынак вялікага тэатра оперы і балета. Адбылося гэта ў 1939 годзе. Пасля рэканструкцыі тэатра, якая праводзілася ўжо ў новы час, але паводле эскізаў Лангбарда, над галоўным уваходам з'явіліся апалон з лятучымі німфамі, у нішах музы, балетная і оперная алеі са скульптурнымі кампазіцыямі. Прыцягвае ўвагу і тэрыторыя студгарадка БНТУ на праспекце ў раёне вуліц Коласа, Хмельницкого, Дорошевича. Интересная посадка самого этого главного корпуса. Он находится в стороне от главного проспекта. Это тоже как бы следствие того, что здание проектировалось и строилось в несколько этапов. И первый этап здания, оно было такое модернистское, конструктивистское, как такой корабль, который плыл среди леса, потому что в те времена, в 30-е годы, здесь уже это была территория за городом, и здесь начинались огороды, посадки, деревья и так далее. В войну здание попала бомба, оно сильно пострадало, и после войны оно уже было перестроено. И оно получило такую симметричную форму. Если мы пройдемся по площадке, мы увидим
такие более поздние версии сталинской неоклассики. Сейчас эти библиотека, 5-й корпус, уже относится к 60-м годам. Там выполнены более скромные детали и обнажена такая сущность архитектуры, более минималистичная. Плошча Перамогі пачала набываць свой абрыс яшчэ ў канцы 1930-х. Круглая з-за таго, што тут пабудавалі 2 духападобныя дамы. У гады вайны яны былі часткова разбураны, але потым іх усё ж здолелі аднавіць. Якой быць круглая плошча вырашалася ў гарачых спрэчках. Замечательная застройка жилая на площади Победы с удивительно прорисованными деталями, завершениями кровель, балконов. 2 дамы-блізняты дапоўнілі яшчэ 6 жылымі будынкамі па абодва бакі праспекта, але аддзялялі іх зялёнымі скверамі. Очень элегантные, модульонные. Вы чувствуете класс архитектурный. При том, что Барщ это человек, прошедший великолепную школу авангарда, но культура человека настолько высока, что он блистательно работает в другой стилистической системе. То есть там такая интересная пропорция. То есть, ну и характерно, что там уже, в общем-то, использованы мотивы такой нидерландской архитектуры, там такие характерные башенки. Выйшла па-сапраўднаму ўрачыста. Запалілі незгасальны агонь. 4 ліпеня працоўныя Мінска сабраліся на мітынг, прысвечаны адкрыццю помніка абеліска слаўным сынам савецкага народа, якія загінулі ў барацьбе за вызваленне Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. Урачыста адкрываецца помнік абеліск. На барэльефах адлюстраваны эпізоды слаўных баёў воінаў савецкай арміі, подвиги народных мсціўцаў-партызан, клятва над магілай загінуўшых патрыётаў, урачысты трыумф перамогі. На круглай плошчы беларускай сталіцы узнёсся ўвысь 40-метровы манумент. Слава аб героях, якія загінулі ў баях за родную зямлю, будзе вечна жыць у сэрцах савецкіх людзей. Послевоенные ансамбли – это ресурс страны, исторический, культурный, гуманитарный. И это то, что должны следующее поколение людей, которые будут жить в стране, знать, через что прошла страна и как могли в кратчайший период времени создать и архитектурное сооружение, и систему ценностей. Нужно к этой архитектуре относиться не только как к классике, да, а именно как такую квинтэссенцию, то есть попытки собрать воедино все архитектурные стили предыдущих эпох и сделать их как бы достоянием советского общества того времени. Мне кажется, было очень правильным решением, когда проспект Независимости был включен Республика Беларусь в предварительный список на включение в объекты всемирного наследия. Сапраўды, эклектыка таго часу, памножаная на архітэктурныя традыцыі са ўсяго свету, у выніку і вызначылі прыкметы сталінскай эпохі. Як адносіцца да гэтага, вырашаць кожнаму, але і жыхарам сталіцы і гасцям падабаецца гэты цуд архітэктуры. Выглядае ўсё сапраўды прыгожа.